Як вы думаеце, што гэта за мова? Колись шайни так звали. Гато стареї люди так розказували. Як колись ша до таї, гато до Миколаївської війни, наші мужики ходили на балі, ліс сплавляли. Цікаво гучить, правда? На слых трохі падобна на украінскую, пры гэтым яўна адрозніваецца як ад украінскай, так і ад літаратурнай беларускай мовы. Па праўдзе, гэта адна з гаворак беларускага палесся. Яе галоўная асаблівасць – гэта пераход «е» у «а», як у словах «дань» замест «дзень», «ваймы» замест «вельмі» і «гато» замест «гэта». Скажыце, калі ласка, якую літару вы бачыце? Г. Правильно. А гэта? Гэта Б. Окей. А гэта? А што? Паглядзіце яшчэ раз, якая гэта літара? Ну, гэта дакладна А. Вельмі дзіўна, а вы адкуль? Я з Брашевічаў, з-пад Драгічына. А, родненькі, тады няма ніякіх пытанняў. Дык усё ж, якой мовы гэта дыялект? Чым увогуле дыялект адрозніваецца ад мовы і як захаваць дыялектную разнастайнасць? Паспрабуем сёння разабрацца. Мяне завуць Ілля Сіўцоў, гэта праект «На пачатку было слова» і мы пачынаем. Дыялект агулам – гэта лакальная разнавіднасць мовы. Чым адрозніваецца дыялект ад мовы, я раскажу трохі пазней. У беларускай мове выдзяляюць дзве асноўныя дыялектныя групы – паўднёва-заходнюю і паўночна-ўсходнюю. Паміж імі праходзіць пас сярэднебеларускіх гаворак. Паўднёва-заходнім гаворкам можа быць уласцівы прыстаўны «г», гуліца, гарэх, гозера, сакання, памыўся, спадзяюся. Наяўнасць простай формы дзеяслова будучага часу. Рабіць му замест буду рабіць, хадзіць мем замест будзем хадзіць. Канчатак «э» у назоўніках множнага ліку. Зайцэ, дубэ, а не зайцы, дубы. Пераход мяккага «в» у нескладовае, аўёс. І наяўнасць дыфтонгаў. Гэта такія двайныя гукі. Напрыклад, дом, сена. У сказе гэта можа гучаць так. Збяруцца хлапцэ і гарацімуць жытніско на поле. Паўночна-ўсходнія гаворкі характэрныя невыразным аканнем і яканнем. Замест нага – нга, замест няма – нема. Сустракаецца мяккі гук «р», трэба, сярэдні, канчаткі «эць», «аць» у дзеясловах, нясець, бярэць, кажаць. Форма прыметнікаў з канчаткам «эй». Маладэй, такей, замест малады такі. У сказе гэтыя асаблівасці могуць гучаць так. Збяруцца мальцы, а араць ніхто не ідзець. Маладыя, але дурныя. Сярэднебеларускія гаворкі спалучаюць рысы абедзвюх гэтых дыялектных груп, але ў іх сустракаюцца і ўласныя асаблівасці. Спецыфічныя формы дзеясловаў «возя», «ходзя» і ўжыванне «о» перад унескладовым. Проўда, броў, казоў, замест праўда, браў, казаў. Вітаю вас на экзамене, пасля якога мы даведаемся, да якога дыялекта належыць вашая гаворка. І першае пытанне. Як правільна, трэбо ці трэба? Халера, што ж напісаць? Сын, помні, мы носьбіты паўднёва-заходняга дыялекта. Мы трохі окаем, таму выбірай трэбо. Сынок, не забывай, я табе з малаком прывівала паўночна-ўсходні дыялект з мяккім «р». Выбірай трэба. Як жа цяжка. Добра, напишу так. Так, ну што там у цябе? Што? Трэба? Цікава гучыць. Можа з гэтага зрабіць літаратурны стандарт? Акром пералічаных, у асобную групу яшчэ выдзяляюць заходнепалескія гаворкі. Яны моцна адрозніваюцца ад літаратурнай нормы. Тут часта сустракаецца моцнае оканне. Небо, коцуба, молоко. Можа не быць дзекання і цекання, дзень, буде. В можа не пераходзіць у нескладовае. Кавдун, повх. Дарэчы, пішыце ў каментарах, што такое повх. Палескія гаворкі вельмі стракатыя і неаднародныя. Ад вёскі да вёскі могуць адрознівацца моўныя асаблівасці і лексіка. Дзесьці кажуць кунь, у суседняй вёсцы кінь, яшчэ побач конь, а праз 5 кіламетраў можа быць кэнь. Можа, таму не перакладаюць каня Боджека на заходнепалескія гаворкі, таму што не могуць вызначыцца з назвай. Таму знутры саміх палескіх гаворак выдзяляюць шэраг зон, груп, падгруп і асобных мікразон. Увогуле, Палессе – гэта асаблівы рэгіён. У 90-е тут нават існаваў рух за аўтаномію. Выдавалася газета «Збудзінне» на заходнепалескай або, як яе яшчэ называлі, яцвязкай мове.
Гэты назоў ад племені яцвягаў, якія гістарычна засялялі заходняе Палессе. У газеце выходзілі вершы, проза і публіцыстыка на мясцовых гаворках. Рабілася спроба ўнармаваць заходнепалескія гаворкі ў адзін стандарт і прапаноўваўся асобны альфабет, які, аднак, надта не прыжыўся. Але кнігі на палескіх гаворках пішуць і сёння. Можаце пачытаць Алексея Дзікавіцкага ці Голю Заполя. Акром таго, не ўсе народы свету могуць пахваліцца перакладам Бібліі на ўласную мову, а палешукі могуць. Бо дыялектолог Фёдор Клімчук пераклаў новы запавет на мову роднай вёскі Сімавічы Драгічынскага раёна. На палескіх гаворках вядуць блогі, ствараюць мемы і пішуць музыку, як, напрыклад, гурт «Омут». Паслухайце, дарэчы. Давайте цяпер праверым, як добра вы разумееце палескую гаворку. Аб чым ідзе размова на гэтым відэо. Біянка Гіндіше мене зараз в сіняк стоїть. А можете? Показати? Ну так. Сюди заливаємо 5 літрів сметани, сідаєш між ноги, тут застилаєш хвартуха, щоб не пльохалась та сметана, вона може через двері сюди пльохати. І отут і даєш час. Пішыце свае варыянты ў каментарах. Цікава яшчэ паглядзець, што адбываецца з беларускімі гаворкамі за сучаснымі межамі Беларусі. Бо, вядома, распаўсюд мовы не заўсёды адпавядае дзяржаўным межам. Ну, табе, вядома, пашанцавала, брат, з гэтай візай. Ну, ты толькі не забывайся пра нас, пішы, звані там, а? Ну що, давай, пакуль тады. Ну ты што, брат, ніколі не забуду. Ну що, давай. А, і пастой, браце, пачакай, перадавай яшчэ прывітанне Марыле. А? Вот? Ну, Марыле, ну, прывітанне перадавай ад мяне. I don't understand. Can't speak English. Yes? А, халера, ён ужо нічога не разумее па-беларуску. Окей, goodbye. На Віленшчыне гістарычна беларускія гаворкі мелі значны распаўсюд у сельскай мясцовасці. З часам гэты арэал зменшваецца, але дагэтуль у многіх вёсках гавораць папросту ці па-простаму. Так самі жыхары называюць сваю мову. Горш сітуацыя з беларускай мовай развіваецца ў Латвіі. На памежных тэрыторыях з Беларуссю перыядычна можна пачуць беларускія гаворкі, але захаваліся яны пераважна сярод старэйшага пакалення бабуль. І калі іх не стане, невядома, што будзе з беларускімі гаворкамі ў Латвіі. Шаноўныя гледачы, сёння мы прыехалі ў вёску Залесся для таго, каб пагаварыць з самым старым чалавекам у Латвіі і свеце, Галінай. Галіна, вам споўнілася 150 гадоў. Скажыце, у чым сакрэт вашага даўгалецця? Сынок, я апошні беларускамоўны чалавек у Латвіі. Калі мяне не будзе, то наша мова проста знікне. Такая ў мяне матывацыя. Галіна, нам толькі што перадалі, што ў Латвіі з'явіцца факультэт беларусістыкі. Гэта значыць, што беларускамоўных стане больш. Найгоршая сітуацыя складваецца, відаць, у Расеі, дзе гістарычна існаваў шырокі арэал беларускіх гаворак на Пскоўшчыне, Браншчыне ды Смаленшчыне. Яшчэ на працягу 20-го стагоддзя стваралася шмат слоўнікаў мясцовых гаворак з асаблівай і цікавай лексікай. Паводле характарыстык, гэтыя гаворкі належаць да паўночна-ўсходняга дыялекта беларускай мовы. Аднак за апошняе стагоддзя жывыя беларускія гаворкі амаль зніклі або існуюць у выглядзе трасянкі. Дарэчы, калі хочаце асобны выпуск пра трасянку, напішэце пра гэта ў каментарах. На тэрыторыі Украіны некаторыя беларускія гаворкі захоўваюцца на Чарнігаўшчыне. Іх яшчэ могуць называць пераходнымі паміж мовамі, так жа, як і заходнепалескія гаворкі. Самая лепшая сітуацыя з захаваннем беларускіх гаворак за межамі Беларусі склалася на польскім Падляшшы, дзе беларуская мова мае афіцыйны статус у некалькіх памежных раёнах. Існуюць беларускія школы, выпускаюцца газеты і часопісы. Гаворкі Падляшша таксама вельмі стракатыя і неаднародныя, як і на Палессі. Мясцовыя энтузіасты, якія хочуць адасобіць свае гаворкі як ад польскай, так і ад беларускай літаратурнай мовы, робяць спробы ўнармаваць падляшскую мікрамову, которую яны называюць «Своя мова». Існуе сайт, які прысвечаны гэтаму праекту, дзе збіраюцца ў адным месцы тэксты, кнігі і артыкулы на гэтай мове. Яшчэ на падляшскіх гаворках ствараецца сучасная музыка, напрыклад, спявачка Нічос, якая сумяшчае этнаматывы і электронную музыку. Пачытаць пра яе можна па спасылцы ў апісанні, а пакуль можете паслухаць трек. Милий голуб, я готова. І бачу, як звучить моя мова.
Мова. Мова. А за мною молодою то всі хлопці кипять. І старий, і багатий, дурний, і бородатий свіщать. Дыялекты гэта не толькі пра этнаграфічныя экспедыцыі і бабуль, якія захоўваюць мову сваёй вёскі. Многія дыялектныя словы ўжываюцца і ў сучасным гарадскім асяроддзі. Многія могуць нават не падазраваць, што словы, вядомыя ім усё жыццё, могуць не разумець у суседнім горадзе. Напрыклад, баласка у бабруйску гэта сметніца, а саліць прагульваць заняткі. У Берасці-і-Пінску маршрутку называюць таксічка, а ў Магілёве швэдар ці худзі гэта батнік. Цікава будзе пачуць і ад вас такія словы, таму прапаную гульню. Пішэце ў каментарах словы, якія разумеюць толькі ў вашым горадзе, а астатнія паспрабуюць адгадаць іх сэнс. У выніку, чым жа дыялект адрозніваецца ад мовы? У навуковай супольнасці няма адзінага меркавання пра тое, калі дыялект становіцца мовай. Часта мову жартоўна называюць дыялектам з арміяй і флотам, і ў гэтым ёсць доля праўды. Многія паўднёва-славянскія мовы раней лічыліся дыялектамі адзінай серба-харвацкай мовы. Але зараз пры палітычным раздзяленні дыялекты атрымалі інстытуцыйную падтрымку і сталі называцца мовамі. З іншага боку, дыялекты кітайскай мовы могуць настолькі адрознівацца ад літаратурнага стандарту, што носьбіт дыялекту і стандарту могуць проста не разумець адно аднаго. Выдзяляюць некалькі асноўных крытэраў, пры якіх дыялект можа лічыцца мовай. Гэта наяўнасць пісьмовага стандарту, самаідэнтыфікацыя носьбітаў ідыёма, наяўнасць афіцыйнага статусу ў дзяржаве ці аўтаноміі і наяўнасць лінгвістычнай дыстанцыі ад суседніх моў, супадзенне не больш 95%. На жаль, дыялекты часта знаходзяцца ў вельмі ўразлівым стане, бо знаходзяцца пад уплывам літаратурнай і іншых моў, асабліва ў наш цяперашні час, калі ў кожнай вёсцы ёсць тэлевізар, а маладое насельніцтва актыўна выязджае з вёскі. Тым каштоўней становіцца намаганне людзей, якія, нягледзячы ні на што, захоўваюць мясцовую гаворку і перадаюць яе далей. Спадзяюся, гэты выпуск прымусіў вас успомніць дыялектныя слоўцы вашай мясцовасці і натхніў на пераклад Бібліі на мову вашай роднай вёскі. Дзякуй за прагляд, стаўце падабайкі, пішыце каментары, і калі вы хочаце падтрымаць выхад нашага шоу, то ў апісанні будзе спасылка на Patreon. З вами быў Ілля Сіўцоў, і на пачатку было слова. Да сустрэчы!